Добрый вечер, дорогие зрители. Вы смотрите «Горячий комментарий», и этот эфир проведу для вас я, Андрей Микряков. Попрошу вас поддержать наш эфир лайками, комментариями и вопросами нашему сегодняшнему эксперту, но лишь в том случае, если вы находитесь в максимальной безопасности. И, пожалуйста, не забывайте про донаты, которыми вы можете поддержать работу нашей редакции любой комфортной для вас суммой. Это сделать очень легко, просто отсканировав QR-код на экране, который вы сейчас видите. И давайте начинать. Кризис в отношениях между Украиной и Польшей разрастается. В начале июня президент Польши Кароль Навроцкий лишил президента Украины Владимира Зеленского высшей награды страны ордена Белого Орла. Причина решения – присвоение одному из элитных подразделений ВСУ почетного наименования имени Героев Украинской повстанческой армии. Далее последовали взаимные обвинения, возвращение высших наград чиновниками обоих государств, отмена участия Зеленского в конференции по восстановлению Украины в Гданьске. А вчера министр обороны Польши и вовсе заявил, что у Украины возникнут очень серьезные проблемы со вступлением в Евросоюз, если она не откажется от чествования деятелей Организации украинских националистов и Украинской повстанческой армии. В нашем прямом эфире историк Евгений Красулин. Попробуем разобраться, почему прошлое все еще имеет такое колоссальное влияние на наше настоящее и будущее. Как далеко может зайти конфликт между двумя союзниками и ждут ли в будущем Беларусь похожие исторические разногласия. Евген, вітаю вас у ефірі. День добрый. Щиро дякую вам за то, что нашли для нас час. Итак, для наших телезрителей, которые, возможно, не в курсе деятельности Украинской повстанческой армии, максимально кратко объясните суть конфликта вокруг УПА и суть претензий Польши к Украине. Ну, калі браць ужо зусім вытокі гэтага канфлікту, гэта, ну, зноўку, як кажуць, да печэнегаў не трэба апускацца. Возьмем тое, што вось непасрэдна прывяло да падзеяў сярэдзіны 20-го стагоддзя. Гэта падзеі 19, 20, 21 гадоў 20-го стагоддзя, калі Польша, якая толькі вось набыла незалежнасць і адстойвала яе у баёх у першую чаргу з расійскімі бальшавікамі, яна у тым ліку дзейнічала на тэрыторыі заходняй Украіны. І тут украінцы заходнія, усходнія, тыя, якія абвесцілі сваю Украінскую Народную Рэспубліку і тое, што было заходнеўкраінскай рэспублікай, гэтыя ўтварэнні яны дапамагалі палякам у барацьбе супраць бальшавікоў расійскіх. Скончылася гэта тым, што палякі ўсё ж такі далі рады бальшавікам, а вось удзячнасці ў адрас украінскіх саюзнікаў не было. Наадварот, шмат хто з украінскіх дзеячаў быў арыштаваным пасля гэтых войнаў, кінуты ў канцэнтрацыйныя лягеры, бо не толькі ў Бяроза-Картузскай быў канцэнтрацыйны лягер, там было цэлае сеціва гэтых лягераў у Польшчы. Для вось таких і палонных бальшавікоў, і інтэрнаваных, і палонных украінцаў. Там, дарэчы, і літоўцы былі, бо Польша воевала з Літвой некаторы час, там нават асобны беларускі батальён у літоўскім войску адзначыўся. Ну, гэта былі невялікія памежныя баі. І, канечне, далей, калі ўтвараецца міжваенная Рэч Паспалітая, палітыка нацыянальная кіраўніцтва гэтай краіны не надта спрыяльна да этнічных меншасцяў, ні да беларусаў, ні да украінцаў. Тут зноўку мы ведаем, што гэта было, калі ціснулі на нацыянальныя арганізацыі, на адукацыю, на культуру. Існаваў такі інстытут, як асаднікі, якія селіліся на тэрыторыі заходняй Беларусі, заходняй Украіны, ці па-польску крэсаў усходніх, задача якіх было укарэніць там вось гэтую пальшчызну. І украінцы даволі балюча гэта ўсё ўспрымалі, як, уласна кажучы, беларусы. Супраць іх былі рэпрэсіі, адпаведна. І украінскія арганізацыі нацыянальныя, нацыяналістычныя, скажем так, у тым ліку і арганізацыя украінскіх нацыяналістаў, якая ў далейшым не дае пачатак украінскай паўстанцкай арміі, асноўная мэта гэтай арганізацыі, ну вось так, гэта сцяг УПА, асноўная мэта гэтай арганізацыі гэта менавіта барацьба супраць польскай дзяржавы і палякаў. І там былі даволі жорсткія акцыі, у тым ліку і забойствы палітыкаў польскіх міністраў, пасля чаго таксама
палякі праводзілі акцыі па замірэнні на украінскіх тэрыторыях, была такая ўзаемная барацьба і, канечне, рост узаемнай нянавісці, узаемнага недаверу. І гэта зноўку, як у любы час, у тым ліку і ў наш час, гэта цудоўная глеба для таго, каб там пачалі штосьці сваё шукаць нейкія трэція сілы, якія зацікаўлены вось у гэтых сварках, у гэтай барацьбе паміж сабой суседзяў. У дадзенай сітуацыі гэта быў Трэці райх, які непасрэдна планаваў захапіць польскую дзяржаву. І у асобе украінскіх нацыяналістаў немцы, у першую чаргу, гэта выведка Абвер, яна бачыла сваіх натуральных саюзнікаў, ну, канешне, у тых мерах, у тых межах, якія пакідалі немцы для украінцаў і іх, скажем так, прагі да самастойнасці. І украінская арганізацыя украінскіх нацыяналістаў, яна выкарыстоўвалася дзеля таго, каб у тым ліку мабілізаваць украінцаў на нейкія, зноўку, у тым ліку, сілавыя акцыі супраць палякаў на пачатковым этапе вайны. 1939 год, гэта, скажем так, правядзенне дыверсіяў, правядзенне саботажу, іншыя акцыі, там, скажем, тэрарыстычныя атакі. Іншая справа, што калі пачалася ўжо вайна, уварванне ў Польшчу, пасля пакту Молатава-Ріббентропа немцы не так былі зацікаўлены у дзейнасці нацыяналістаў, бо яны ведалі, што тыя тэрыторыі, якія яны першапачаткова думалі, што адыдуць да іх, яны перадаваліся Савецкаму Саюзу. Таму на некаторы час актыўная супраца адклалася, а недзе з пачатку 41-го, асабліва з красавіка 41-го, немцы зноў прыгадалі пра арганізацыю украінскіх нацыяналістаў і пачалі зноў тую самую працу, вербоўка украінцаў дзеля таго, каб яны дапамагалі у справе акупацыі украінскай тэрыторыі. І тады якраз была ўтворана гэтая, скажем так, вайсковая адзінка, тое, што потым пачало звацца батальёнам Нахцігаль, Салавей. Цікава, як з'явілася гэтая назва. Нямецкае слово Нахцігаль, Салавей. На некалькі легіроў былі разбіты украінскія сілы, якія, супрацоўнічалі з Абверам. І адна з такіх груповак, даволі вялікая, 100 чалавек, яна ўтварыла свой хор, які спяваў украінскія песні. І гэты хор зваўся Салавей па-украінску, і вось так з'явілася гэтая кодавая назва. А аператыўна гэты батальён быў падпарадкаваны палку Бранденбург 800, гэта такія нямецкія камандасы, якія таксама мусілі праводзіць аперацыі дыверсійныя, тэрарыстычныя, па перахопу лініяў сувязі, лагістыкі і гэтак далей. Чым, уласна кажучы, яны і займаліся. І украінцы, як немцы хацелі выкарыстаць украінскіх нацыяналістаў дзеля таго, каб тыя дапамаглі ім акупаваць Украіну і даць рады саветам, так украінскія нацыяналісты, яны, уласна кажучы, не бачылі сабе ў складзе Вялікага райху, яны бачылі сабе незалежнымі і также хацелі апартуністычна скарыстацца дапамогай немцаў. І калі першыя дні вайны ідуць, так, немцы гоняць Чырвоную армію, 29 чэрвеня уваходзіць Нахтыгаль у Львоў, вельмі істотны цэнтр для украінцаў. Там, дарэчы, гэтыя непрыемныя падзеі, но потым, можа, закранем іх, а можа, і не трэба кранаць. Галоўнае, што, увайшоўшы у Львоў, украінцы абяшаюць пра стварэнне сваёй незалежнай дзяржавы, Украіны. Дарэчы, цяпер гэтым тэкстам тычуць направа і налева, бо там таксама неадназначны тэкст, што мы з нашым вялікім саюзнікам, вялікай нацыянал-сацыялістычнай Нямецчынай і ейным фюрерам Гітлерам, то бок, з пункту гледжання цяперашняга часу гэта гучыць вельмі непрыемна, што і выкарыстоўваюць зноўку супраць нацыяналістаў украінскіх.
А немцы, конечно, паглядзелі на гэта ўсё вельмі кепска. Якая незалежная Украіна. Асабліва ў 41 годзе, калі ўсё ідзе па пляне, ўсё ідзе за апярэджаннем графіка, выйсці вось на гэтую лінію Архангельск-Астрахань, што запланавана як галоўная ваенная мэта. І, канечне, яны пачынаюць, немцы маецца на ўвазе, пачынаюць так рэпрэсаваць найбольш актыўных украінцаў, вось рэпрэсіі супраць Бандеры, супраць Мельніка. Зноўку тут гэта зойме шмат часу, бо арганізацыя украінскіх нацыяналістаў таксама не адзіна. Ёсць Мельніка, ОУН-М, арганізацыя украінскіх нацыяналістаў Мельніка, яна больш памяркоўная, значна больш. І ёсць ОУН-Б, Бандеры. Вось гэта, канечне, вельмі актыўныя людзі. Но немцы моцна працуюць супраць іхняй актыўнасці, як я ўжо казаў. Мельнік пад хатнім арыштам, Бандера ў канцлягер трапляе, Шухевіч тое ж самае, які быў намеснікам камандзіра Нахцігаля. Дарэчы, Нахцігаль, які таксама, канечне, нацыяналісты украінскія разглядалі як такое ядро сваіх будучых незалежных узброеных сілаў, ён хуценька трансфармуецца ў паліцыю правапарадку, шуцманшафт. Гэта тое, што падпарадковваецца не нейкім там украінскім арганізацыям, а тое, што падпарадковваецца ўжо сілам Трэцяга райху. Вось адтуль, дарэчы, бярэцца і 201 полк шуцманшафту, які потым пераходзіць у 118 полк, той самы, які размяшчаўся ў Менску і быў задзейснены ў акцыі ў Хатыне. Дарэчы, далёка не ўсе з Нахтыгалю трапілі ў 201 полк, не ўсе з 201 полку трапілі ў 118, бо па дарозе немцы здорава іх прарадзілі, і вось як бы нам не даносілі вось гэтую пра нацыстоўскасць, пра гітлераўскасць украінскіх нацыяналістаў у той час, значная іх частка скончыла сваё жыццё ў Баб'ім Яру у Кіеве, расстраляная тымі самымі немцамі, на якіх яны спадзяваліся як на сваіх саюзнікаў. Но калі ісці далей, вось пасля гэтых карных акцыяў у дачыненні да аунаўцаў, АУН пачынае дзейнічаць больш у падполлі, і ўтвараюцца партызанскія атрады, якія ваююць як супраць немцаў, так і супраць савецкіх партызанаў. І тут вось зноўку гэтае складанае польскае пытанне прысутнічае, нягледзячы на тое, што вось шмат чаго адбылося. Адбылося знішчэнне польскай дзяржавы на той момант, адбылося ўварванне ў Савецкі Саюз. Но тым не менш, для украінскіх нацыяналістаў палякі працягвалі ўтвараць асноўную варожую сілу. Прычым, чым ніжэй узровень, тым больш вось гэта адчуваецца, гэтая ненавісць да палякаў. Там кіраўніцтва наадварот, яно заклікала, што не, пачакайце, палякі не ўсе ворагі, у нас ёсць іншыя ворагі, давайте. Там, калі вось глядзець дакументы перад пачаткам вайны, там увогуле зноўку у той час ніхто не казаў пазбавіцца палякаў, выгнаць іх з Украіны, там ці тым болей знішчыць. Не, яны разглядаліся як грамадзяне будучыя, адзінае што, скажем так, грамадзяне вось як украінцы былі другого гатунку. Тут украинцы просто люстерковую ситуацию хотели зробить. Евгений, 1000 извинений. У нас полчаса всего лишь с вами. Вот это очень классно. Да, вот такая лекция, это очень полезно. Да, давайте просто... Да, мы так вот... Узброенные отряды националистов, то, что украинская повстанская армия начинают карные акции супраць поляков. У асноўным гэта тэрыторыя Галічыны, але таксама потым гэта так і на ўсход пайшло. Рівненская вобласць таксама была закранута гэтым. Гэта зноўку, гэта страшная рэч, тое, што завецца валынская разня, тое, што зноўку логіка якая. Тут можна пагадзіцца з тымі ж палякамі, якія вельмі нервова да гэтага ставяцца. Загінула некалькі десяткаў тысячаў чалавек, і ў гэтым зноўку вінаватая УПА, украінская паўстанская армія. Палякі таксама у адказ пачынаюць такія ж акцыі, гінуць десяткі тысячаў украінцаў.
Прычым звернем увагу, гэта не УПА з польскімі партызанамі, там з арміяй краёвай ці з арміяй людовай ваюе. Гэта УПА і польскія партызаны рэжуць чужое насельніцтва. Дакладней, насельніцтва сваё фактычна. Ну вось галоўнае гэта акцыі супраць мірнага насельніцтва, прычым забіваюць усіх, старых, малых, мужикоў, жанчынаў, усіх. І, канешне, сучаснаму розуму гэта даволі цяжка ахапіць. Праўда, у той час таксама такія акцыі наўрад ці прымаліся кімсьці і, скажам, моцна ухваляліся. Ну вось гэтая падзея, яна так зафіксавалася ў часе, у чымсьці была замарожана потым савецкім перыядам, калі ёсць Украінская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка, ёсць Польская Народная Рэспубліка, яны ўсе ў Савецкім Саюзе ці ў сацыялістычным лягеры, і, канешне, вось гэтай тэме не даюць разгарнуцца. Але потым, вось калі пачынаецца незалежны перыяд для Украіны, Польшча выходзіць з сацыялістычнага лягеру, вось тут зноў прыходзіць час трэціх сілаў, якія, скажем так, бачаць гэтую глебу варажнечы, вельмі угноеную былымі праблемамі. І яны пачынаюць гэтым карыстацца. Вось ёсць такі выраз, калі стрэльнеш з пісталета ў гісторыю, яна стрэльне у табе з гарматы. А можна ж стрэльнуць пад чужым сцягам і глядзець потым, як гэтыя гарматы зносяць тваіх праціўнікаў, тваіх канкурэнтаў. Вось штосьці падобнае назіраецца і цяпер. Ну, я спадзяюся, больш-менш зразумела, так, у чым карані праблему гэтай ситуации. Евген, а кому сейчас это выгодно? Понятно, Кароль Навроцкий, он историк, у него националистические взгляды, он правый политик. Владимир Зеленский, понимая всю эту ситуацию, страна в состоянии войны, единственный такой верный союзник, очень верный, ну, Литва, да, ну, Европа, но Украина очень когда-то вписалась в помощь, Польша в помощь вписалась Украине. Зачем сейчас Зеленскому тогда провоцировать поляков и делать то, что он делает? Плюс еще ремарка. Сегодня прочитал новость о том, что Рада Украины приняла закон, что они будут создавать национальный пантеон исторических героев. И, естественно, там будут участники УПА. Так, конечно. Вось тут зноўку гэтая праблема гісторыі, якая не тое, што будзе у вас гарматы страляць, яна будзе у вас ядравыя ракеты пуляць. Гэта вельмі складаная тэма. Гэта тэма нацыянальных пачуццяў, ідэнтычнасцяў, прычым тых ідэнтычнасцяў, у першую чаргу, якія пачуваюцца не надта надзейна яшчэ. Гэтыя комплексы гістарычныя, этнічныя, якія заўгодна. І, як я ўжо казаў, гэта цудоўная глеба, нават не глеба, гэта самае, што не на ёсць мутная вадзічка, у якой вялікая ахвота палавіць рыбку. І тут, вось, калі вы казалі, што каму гэта выгадна, ведаеце, не Навроцкаму гэта выгадна. Штосьці мне падказвае, што наадварот. Ён думае, што ён паловіць рыбку ў мутнай вадзе, но ён сам можа апынуцца гэтай рыбкай. І пра Зеленскага тое ж самае можна казаць. Яны проста трапляюць у пастку, калі ідзе апеляванне вось да гэтых нацыянальных пачуццяў, вельмі далікатная сфера чалавечай псіхікі. І на ёй вельмі проста гуляць, асабліва калі ёсць вось такія, скажем, і метафарычна, і літаральна масавыя пахаванні ахвяраў гэтай гісторыі. Вось некаторыя кажуць, трэба пахаваць гэтыя ахвяры, каб усё яны не турбавалі, но тут ёсць праблема, што заўжды знойдуцца ахвотнікі-капальнікі, якія будуць капаць, і ведаеце, як гэтыя магільнікі з сібірскай язвай, вось дакапаешся да гісторыі, а адтуль проста хмара вірусу вылезе і пачне ўсіх труціць. Зразумела, каму трэба у першую чаргу вось гэтая сварка паміж Украінай і Польшай. Яна патрэбна Расіі з ейнай агрэсіўнай імперскай палітыкай. Расія гэтым вельмі ўмее карыстацца, яна гэта робіць даўно. Гэта можна назіраць вось на працягу нашага жыцця, пачынаючы з 90-х, з канфліктаў у Прыднестроўі, у Грузіі, паміж Арменіяй і Азербайджанам.
Вось паўсюль там з'яўляецца Расія, паўсюль пачынае з'яўляцца вось гэты вірус, які атрушвае, які арыентуецца і ўздзейнічае ў першую чаргу на самыя негатыўныя пачуцці, но гэтыя пачуцці, страх, ненавісць, зайздрасць, гэта тое, што можна хутчэй за ўсё актываваць і што дасць найбольшы плён. Вось зноўку сітуацыя для Украіны, у тым ліку для Зеленскага, трэба ж фармаваць сваю украінскую ідэнтычнасць. Трэба сапраўды мець пантэён герояў. Вось беларусам таксама гэта трэба мець, асобная тэма. Так што мы цяпер, можа, не толькі пра Польшу, Украіну, мы і пра нас размаўляем. І далей вось утвараем пантэон з каго? Канечне, з тых, хто змагаўся за незалежнасць, за ўтварэнне вось гэтай саборнай украінскай дзяржавы. І украінская паўстанцкая армія так воевала за гэта, і бывала воевала даволі эфектыўна. Но гэтая украінская паўстанцкая армія у тым ліку замарала сабе вось гэтай валынскай рызнёй. І тут вельмі складаная сітуацыя, калі не, скажем, не карыстацца вось гэтымі самымі героямі УПА, на чем будовать идентичность. Довольно складная. Да, получается, вот историческая память в нынешних ситуациях — это действительно зло, действительно большое зло, потому что мы зеркалим, то есть не мы, но вот в данном случае Польша и Украина развлекают Россию. Россия — это страна, которая управляется мертвецами, по сути, и мертвецы оказывают влияние на жизни и судьбы россиян. Как избежать вот этого раскола сейчас? Ведь национализмом и историческими нарративами очень легко манипулировать. Тут, ведаеце, я б не казаў, што памяць — гэта зло, наадварот. І гісторыя, і памяць — гэта, скажем так, гэта інструменты, якімі можна карыстацца. Вось бярэм у рукі рыдлёўку, ёй жа можна там гарод ускапаць, так? Пасадзіць смачны кроп ці бульбу, вось потым гэта спалучыць. А можна ўзяць гэтую рыдлёўку і пайсці, вон як у красавіку 89-го году ў Тбілісі, сячы людзей, якія выйшлі за сваю свабоду. Інструмент гэта і ёсць інструмент. Галоўнае, хто ім карыстаецца і як ім карыстаецца. Вось ні з гісторыяй, ні з памяццю, у першую чаргу з гісторыі, мы нічога не зробім. Яна была. Гэта аб'ектыўна. А далей пачынаюцца суб'ектыўныя трактоўкі і суб'ектыўныя маніпуляцыі, у тым ліку дзеля таго, каб сфармаваць тую ці іншую версію памяці. Вось тое, што цяпер зноўку актыўна робіцца ў Беларусі, але паўгадзіны на гэта відавочна не хопіць. Галоўнае, што трэба рабіць так, каб мінулае не падзяляла, а дапамагала памнажаць. Вось цяперашні час. Што цяпер больш выгадна? Выгадна супраца Украіны і Польшчы, выгадны саюз Украіны і Польшчы, ці выгадны раздрай? Ну, мы скажам, канечне, выгадна супраца, безумоўна. Гэта ў нашых інтарэсах, гэта ў інтарэсах Еўропы, гэта ў інтарэсах Украіны, гэта ў інтарэсах Польшчы. Дарэчы, ёсць такая праблема, не ўсе, магчыма, адэкватна ацэньваюць тую пагрозу, якая ўяўляе сабой Расія. Ну, вось неяк падаецца, Расія, добра, там зараз паваюе, но ўсё роўна дамовімся, будзем гандляваць. Не праблема. Праблема. Бо можна было гэта рабіць да вайны, но Расія абрала вайну. І пакуль няма ніякіх пасведчанняў і ніякіх падстаў лічыць, што яна перастала абіраць вайну. Таму, канечне, яна будзе рабіць усё, каб разбіць вось гэтыя саюзы, так? Як Сунцзы яшчэ казаў, перш за ўсё разбейце саюзы праціўніка. Гэтым Расія паспяхова займаецца. І вось тут вялікая праблема, а як яе вырашыць? Вось гэтую гісторыю, якая раптам выпаўзла, дапамаглі, выкапалі, выкінулі вось гэта ўсё гнілое, смярдзючае у медыа, у сацыяльныя сецівы і гэтак далей, як цяпер даць рады. Мы бачым, што ідзе па ўзрастаючай. І вось тут няма ніякіх іншых рэцэптаў, акрамя як першае — выбачацца і дараваць. Прычым усім бакам. Да гэтага, дарэчы, учора заклікалі кардыналы і святары Украінскай грэка-каталіцкай царквы. У Рыме яны падпісалі заклік
да палітыкаў, да народу Украіны, Польшчы, каб гэта ўсё дараваць адзін адному, а перад гэтым выбачацца перад іншым, бо вінаватыя ўсе. Там, ведаеце, можна доўга высвятляць, хто першым пачаў і чыя віна больш цяжкая. Но страшуся, гэта прывядзе да агульнай канструктыўнай гібелі усіх бакоў. Так што цяпер дзеля выжывання хаця трэба гэта ўсё прагаварыць, дараваць, папрасіць прабачэння. Но так лёгка казаць, складана зрабіць, бо зноўку пантэон трэба ствараць. Вось як з гэтым. І тут зноўку вельмі складаная сітуацыя, і удар быў вельмі пісьменна нанесены ў гэтым кірунку. Вось тое ж самае, як і літоўцаў. Жылі спакойна, а потым бабах, 23-й год, ліцвінізм раптам з'явіўся. Вось ніхто не казаў пра гэта, а тут раз просто пашла хваля, і вельмі цяжка дагэтуль жа гэта існуе. І зноўку гэта трэба пераадольваць дзеля таго, каб не загінуць. Бо відавочна, калі ўкідваюцца такія рэчы, яны ўкідваюцца не дзеля дабрабыту народу, а наадварот, дзеля таго, каб яны скажем так, самавынішчаліся і вынішчалі адзін аднаго. А потым прыйдуць тыя самыя з пісталецікам, якія стрэльнулі ў гісторыю, і будуць панаваць да сваёй радасці. Так што тут сітуацыя, ну, скажем, не надта добра, і застаецца спадзявацца, што вось гэты голас. Перад святарамі, дарэчы, падаецца 23 чэрвеня журналісты штосьці падобнае зрабілі, яны звярнуліся украінскія, польскія выданні, звярнуліся да сваіх чытачоў, звярнуліся да палітыкаў, што спыніцеся. Ну, добра, ну, не можам мы вырашыць гэтую праблему цяпер. Давайте пакуль спынімся, выдохнем, будем дасягаць агульнай мэты, яна ў нас ёсць і вельмі істотная. І вось калі мы дасягнем, далей, ну давайте вось далей паразмаўляюць гісторыкі. Тут галоўнае казаць праўду, якая б цяжкая яна не была, асабліва праўду пра сабе казаць, што не толькі яны вінаватыя. У такой жа сітуацыі галоўнае, што вінаваты той бок. Не, трэба ведаць, што і мы вінаватыя. І вось калі мы прызнаем сваю віну, гэта ўжо будзе тое самае, што дапаможа нам вырашыць праблему. Ну, зноўку іншая справа, я не ведаю, наколькі польскія палітыкі і украінскі бок гатовыя вось да гэтага этапу, калі трэба прызнаць, што так, мы вінаватыя, давайте пакуль спынімся вось на гэтым, спынім усе нашы працэсы, якія мы запусцілі, і потым ужо, калі вырашым нашу галоўную праблему, мы спакойна, без гневу і прыстрасця, там сіневіры і студыя, мы вернемся да яе вырашэння, бо мы разумеем, што гэтая праблема вельмі небяспечная, і мы абавязаны дзеля нашай будучыні яе вырашыць. Евгений, будем надеяться, что так и произойдет. Все-таки рефлексия и покаяние — это очень важная константа истории в том числе. Тогда хотелось бы резюмировать наш эфир уже на примере Беларуси, который наверняка ждет огромное количество исторических противоречий и исторических, может так даже выразиться, разборок. И вот, чтобы было так на примере ярком, вот у нас идет День независимости Беларуси, 3 июля. По этому поводу выпущены политзаключенные. Но ведь, например, День независимости для многих белорусов — это день воли, а 3 июля — это день, посвященный освобождению Минска советской армией, которая уничтожала в том числе белорусов. И вот это вот такой у нас такой красный праздник, даже праздник, наверное, с красным отливом, такой Homo Sovieticus. Вот как в этой ситуации быть? Что нас ждет? Ну, ведаеце, тут я больш спакойны. Я не зусім пакуль веру ў вялікі раскол беларускага грамадства. Хоць рэжым вельмі працуе над гэтым, бо я гляджу, што адбываецца у сферы адукацыі школьнай у тым ліку. Там, канешне, ідзе актыўная падрыхтоўка беларускага грамадства да жорсткага расколу. Зноўку, канешне, не на карысць беларускага грамадства. Што тычыцца 3 ліпеня, ну вось тут якраз пытанне інтэрпрэтацыі. Менск сапраўды быў вызвалены 3 ліпеня, но ён быў вызвалены ад войскаў Маскоўскага царства ў сярэдзіне 17 стагоддзя. Была вельмі зноўку жорсткая вайна, можа хто ведае з аўдыторыі,
13-гадовая вайна, калі мы згубілі палову, ці некаторыя кажуць больш за палову насельніцтва, куды там другой сусветнай па маштабах, калі дэмаграфічныя, вось мы дагэтуль адчуваем гэты наступствы дэмаграфічныя той катастрофы. І вось якраз 3 ліпеня Менск быў вызвалены ад маскоўскіх войскаў. Можам гэта адзначаць. Можам адзначаць гэта рэканструкцыямі там выцарскіх баёў, можам адзначаць гэта карнавалам, можам запрашаць на гэта маскоўцаў, напрыклад, калі яны гатовы прыйсці з мірам, усмешкамі, рэканструкцыямі, толькі ніяк у Стралкова-Гіркіна. Да нас, чаму не? Вось гэта будзе шлях для прымірэння і ўнутры грамадства, і паміж народамі. І я думаю, тады у нас усё будзе цудоўна. Ось. А так, ну, цяпер так будуць працаваць на тое, каб сварыць народы, і беларусы зноўку ўжо з гэтым сутыкнуліся ў лютым 22-го году, калі з боку, ну не ведаю, Украіны, ну украінцы ўсё ж такі міжволі паўдзельнічалі ў гэтым. Ішоў накат на беларусаў, што мы агрэсары, мы пачалі пуляць у іх ракеты, нашыя войскі ідуць на Чарнігаў. Потым вось гэтая гісторыя з літвінізмам, з Літвой. І ну, зноўку, у далейшым таксама гэта будзе. Ну, а як гэта пераадолець? Вось я ўжо казаў, гэта трэба прагаварыць, побачыць, скажем так, не толькі чужую сваю віну, папрасіць выбачэння і прабачыць іншым. Ну, а далей будаваць будучыню так, каб яна не страляла ў мінулае, а мінулае яе не бамбіла ў адказ. Ну тады спадзяемся, што будзе лепей, і спадзяемся на розум чалавечы, на эмпатыю. Спадар Ген, шчыра вам дзякую за тое, што знайшлі для нас час, за гэту цікавую і важную гутарку. І, канешне, натуральна, жыве Беларусь. Жыве вечна. Шчасліва. Историк Евгений Красулин был в нашем таком вот бодром и историческом эфире. А вам, дорогие зрители, хочу напомнить, что мы теперь есть на Patreon. И поддержать нас можно просто отсканировав QR-код на экране, вы его сейчас видите. Это помогает существовать независимой белорусской журналистике и развивать Маланку. Спасибо вам за вашу поддержку, ваши лайки, просмотры и комментарии. Берегите себя, обязательно увидимся. И еще раз, живе Беларусь!